На старт! Увага! Марш! Тёма, я сам хотел свою машинку запустить. Ты, буслик, уже долго робишь. Просто за тебя до стола нават нельга подступиться. Ты лепш глядзі і вучыся, як майстар Чома праводзіць супергонкі. О, привітанне, Нестор. Ага, добрый вечер, сябры, як настрой? Ой, а что гэта з нашим Нестаром? Ён з компасам. Ой, можа, прымагнеціўся да яго. Бачыш, кручыцца на месцы і да стола падысці не можа. Ай. Ай! Выбачайце, сябры, нічога не разумею, што з гэтым компасам. А што з ім? Можа, мы зразумеем. Ай, мне хутка адпраўляцца ў кругасветнае падарожжа, а ён вырашыў са мной пажартаваць. А ён умее? Навучыўся. Ён мне поўнач паказвае то ў адным баку, то ў іншым. Добра, што я яго зараз праверыў, а то я ў падарожжы вельмі складана прыйшлося. Ой, Нестор, а калі ты ў кругасветку пойдзеш? Ну, я думаю, што праз некалькі дзён, як усё падрыхтую, адразу адпраўлюся. А нас возьмеш? Выбачайце, сябры, на гэты раз не. Падарожжа складанае, вы яшчэ вельмі маленькія, прабачце. Ды на каго я калыханку пакіну? Правильно, а мы будем за галоўных. Мы справимся. Дзякуй. Нестор, а ты будешь ісці і днём, і ноччу. Ну, прыйдзецца і так рабіць, таму што не заўсёды можна знайсці добрае месца для начлегу. Ой, табе прыйдзецца доўга не спаць. Так, але затое я зраблю шмат прыгожых фотаздымкаў з розных куткоў свету. Тады табе трэба як след выспацца загадзя і набрацца сіл. Мы табе зараз вялікую спячку наладзім. Так і не трэба губляць часу. Адправім цябе ў спячку неадкладна. Ну, добра, а падарожжа я сваё не прасплю? Ну, мы цябе разбудзім, не хвалюйся. Вельмі добра спіцца ў калысцы, сам памятаю. А ў калысцы як немаўля? Менавіта так. Толькі ты туды не умесцішся. Я магу паспаць вось і ў звычайным ложку. Ты кладзіся, а мы будзем ахоўваць твой сон. Так. Добра, дзякуй. О, вось так. О, і вось так, усё, я сплю. О, пачакай, ты ж не проста спіш, а залягаеш у спячку, таму трэба много-много падушак табе ўзяць. А мне і з гэта вельмі добра. Слухай мяне, Нестар, я много пра сапраўдныя спячкі мядзведзя чытаў. А я ж не мядзведь. Нічога, будзем цябе па мядзвежы укладаць. Тады ў цябе будзе самы добры сон. О, ну добра. Что гэта такое, сябры? Вы што робіце? Что? Подушки. Каб табе добра спалася. А, ну дзякуй. О, я быццам прынц на гарошыне. Так. Ой. Нестор, табе што, і не вельмі зручна? Ну, па праўдзе кажучы, не вельмі. Не хвалюйся. Думай, што па ўсіх правілах вялікай спячкі адпачываеш. А, ну добра, так і буду думаць. Ты, Нестор, вочки заплюшчвай і пачынай сны глядзець. Добра, я ўжо сплю. Пачакай! Что такое? Я рано лег спать, ці што? Мы павінны табе спачатку калыханку прыспяваць, а потым ужо можаш сны глядзець. А, ну дык спявайце, я калыханкі вельмі люблю слухаць. Буслік, запявай. А чаму я? Ты пачынай. У мяне прыпеў добра выходзіць, пачынай ты куплет. Я буду хвалявацца, ды словы магу пераблытаць. Пачынай. Эу! Ой, Сябры, мне доўга чакаць калыханку. Нестор, а можа ты сам сабе калыханку праспяваеш? Ну, добра, канешне, можна паспрабаваць. Баю-бай, баю-бай, Нестар, вочки закрывай. Баю-баю-баю-бай, Нестар, вочки закрывай. Няўжо я нешта не так спяваю, сябры? Баю-бай. Усё так, толькі ад тваіх спеваў танцаваць хочацца, а не Нестар, вочки засынаць. закрывай. Ой, здаецца, я ведаю, што Нестора на добры сон настроіць. Ой, гавары хутчэй, бо сон вельмі далёка ад яго пабег. Мне вельмі дапамагае мультфільм. Пасля яго я вельмі цікава сны да самай раніцы гляджу. Я з задавальненнем пагляджу мульцік. Паказвайце хутчэй. Спіць. Вялікая спячка пачалася. І мы пабежым чысціць зубкі, мыць тварыкі і глядзець цікавыя сны. Ага.
дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Пабеглі. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы, ціха-ціхенька